Калі мы паглядзім на крытэрыі нармальнай сучаснай нацыянальнай дзяржавы, якая складаецца з адзінства тэрыторыі, адзінства нацыі, адзінства дзяржавы і адзінства дэмакратычнага парадку кіравання, то ў Беларусі адзін элемент як мінімум адсутнічае. То бок у нас няма дэмакратычнага кіравання, што не дазваляе беларускай нацыі быць уладальнікам свайго лёса. І гэта ёсць для нас праблема нашага пакалення ўсяго, якое ёсць. Вось гэта з'яўляецца тым, з чым мы мусім працаваць, на што мусім адказваць. І далей пра фармаванне Беларусі за межамі і стварэнне Беларусі за межамі. Мажліва, мы можам рабіць, фармаваць нешта у Беларусі, у беларускай культуры, у беларускай палітыцы, у беларускім бізнесе і гэтак далей. Але мы не можам ствараць Беларусь. Мы не можам ствараць Беларусь, таму што яна ёсць, і яна ёсць адна. Гэта тое, што існуе як нацыянальная дзяржава і мае сваё імя. Вот у мяне ёсць імя, ёсць такія рэчы ў свеце, якія існуюць толькі ў адзінкавым экземпляры. Нельга стварыць Андрэя Ягорава па-за межамі Андрэя Ягорава. Нельга стварыць Беларусь нейкую іншую па-за межамі гэтай Беларусі, бо яна адна.